Напрыканцы 80-х працавала я на Палессі, недзе на мяжы між Беларуссю і Украінай у адным з запаведнікаў. Ну і вось на вёсцы там жыў адзін такі мужык. Яму ўжо на той момант было дзесьці за 40, але ён ніколі не жаніўся. Мне было цікава, і я спыталася ў мясцовых, чаго ён такі адзінокі, чаму не ажаніўся. Дык тут ва ўсім прычынай воўк, растлумачылі мне. Такую гісторыю расказала нам адна паляшучка, калі мы рыхтавалі гэты выпуск падкаста. Родам яна з поўдня Беларусі і, па шчырасці, не дужа схільная да містыфікацый. Але кажа, што не верыць жыхарам вёскі тады не было ніякіх падстаў. І расказвае. Калісьці той мужчына быў яшчэ малы хлопчык. І неяк так здарылася, што яго пакусаў воўк у лесе, але ён не вельмі пацярпеў, і яму нічога істотнага і не зрабілася. Ён не захварэў, і не надта ён там ад таго ваўка страціў нейкую сваю працаздольнасць. Але пасля таго здарэння да яго аднавяскоўцы неяк пачалі ставіцца зусім па-іншаму. Быццам бы, калі яго ўжо пакусаў воўк, то гэты чалавек як бы, памечаны, з ім не ўсё так добра. Ты з ім гэта, глядзі, казалі людзі. У некаторых грамадствах паляванне на вялікіх драпежнікаў служыла ініцыяцыяй хлопчыка, паказвала яго належнасць да свету дарослых. Ну а тут, слухай, быццам бы ўсё наадварот. Укус ваўка аброс глыбокім і, сапраўды, даволі непажаданым сэнсам. Некаторыя вяскоўцы па праўдзе пачалі пазбегаць таго хлопчыка, як кажа наша інфармантка. І нават гэта дайшло да таго, што ў дарослым узросце ён так і не ажаніўся. Вось што кажуць. Я ўжо не ведаю, ці то за яго ніхто не хацеў ісці, ці то ён сам так успрыняў, што ён не такі, як усе, тлумачылі ў вёсцы. Але вось гэты выпадак вызначыў яго далейшы лёс. То бок чалавек застаўся без сям'і. У мяне аж мурашкі па скуры. Вось такое стаўленне да людзей, якія мелі непасрэдны кантакт з ваўкамі на Палесе. Рознага тыпу воўчыя меткі на людзях маглі быць адзнакай і добрага лёсу, і кепскага. Але зрэшты не паўсюль мешаных ваўкоў баяліся. Як кажа энцыклапедычны слоўнік «Беларуская міфалогія», існуе шмат успамінаў пра сустрэчы з ваўкамі, калі чалавек і воўк мірна разыходзяцца. Спачувальнае стаўленне да ваўкоў, якія паводле народных пераказаў больш пакутавалі, чым прыносілі шкоду, магло быць падказана назіраннем за састарэлымі ваўкамі, што не маглі ўжо здабываць ежу паляваннем і таму цягнуліся да жытла ў пошуках спажытку. Воўк тут не быў проста шкодным драпежнікам. Гэта сакральная, міфічная істота, сабака святога Юрія ці лесуна. Таму любы чалавек, які дакранаўся да ваўка і выжыў або атрымаў над ім уладу, імгненна выпадае з катэгорыі звычайных людзей. Стаўленне да яго будавалася на складаным замесе з містычнага страху, глыбокай павагі і жалю. Калі на чалавека нападаў воўк і чалавек выжыў без прыкмет шаленства, уключаўся чыста містычны пласт палескай культуры. Воўк на Палесе лічыўся выканаўцам Божай волі ці волі святога Юрія. Ён ніколі не нападаў проста так, толькі на тых, каму гэта на родзе напісана, ці за пэўныя грахі. Калі воўк абраў ахвярай канкрэтнага чалавека, абшчына пачынала шукаць прычыну. Лічылася, што воўчыя зубы – гэта пакаранне за ўтоеныя грахі, клятва адступлення, крадзеж ваўдоў або непавага да продкаў. Таго, хто выжыў, маглі цурацца як чалавека, на якім ляжыць Божы гнеў. Па-другое, існавала ўстойлівае павер'е, што праз глыбокі укус і кроў ваўка чалавеку перадаецца частка яго дзікай звярынай натуры. За выжыўшым замацаваўся статус цяжкага, небяспечнага чалавека. Яго неахвотна бралі ў кумы і не выдавалі за яго замуж дзяўчат, баючыся, што ў хвіліну гневу ў ім прачнецца воўк. У нашым жыцці містыка амаль ніколі не бывае проста так, як у Гары Потары. Беларуская магія змешваецца са штодзённасцю настолькі, што яе можна ігнараваць вельмі доўга, аж пакуль не зразумееш, што ты роўна ў эпіцэнтры падзей і прыехала ў вёску, дзе вераць у ваўкалакаў.
Вітаю нашых слухачоў. Вы слухаеце падкаст зялёнага партала пра беларускую готыку, які выходзіць пад назвай «Містычная Беларусь». Мы гаворым пра тое, як людзі ў мінулым разумелі прыроду і чаму ў традыцыйнага светагляду так шмат агульнага з сучаснымі зялёнымі каштоўнасцямі. З вамі Ганна Волынец. І Алена Вахрамеева. У мінулых выпусках мы разбіраліся, ці ходзяць па зямлі русалкі і як адбываецца містэрыя купальня. Паслухаць мінулыя выпускі можна, націснуўшы на выяву ў правым кутку відэа. Ведаеш, Ганка, такая дзіўная гісторыя з гэтым мужиком. Для вёскі ён стаў такім жывым ваўкалакам, чалавекам, які выглядае як усе, але мае ўнутры такую воўчую таямніцу, што робіць немагчымым ягонае паўнавартаснае жыццё сярод людзей. Мне, канешне, складана сабе гэта ўявіць вось у наш час. Такі троху булінг, так? Нешта такое, сапраўды. Дарэчы, гэта былі 80-е. Калі задумацца, час маладосці нашых бацькоў. Вось ты ўяўляеш, што табе, значыць, 20-25, а людзі кажуць, не хадзіць там да Генкі ці да Тадзіка, бо яго пакусалі ваўкі. І людзі верылі ў гэта. Хто такі ваўкалак? У культавай беларускай літаратуры і фалькларыстычнай традыцыі адрозненне ваўка ад ваўкалака апісваецца так. Ваўкалакі заўсёды захоўвалі чалавечы розум і тужлівы позірк. Яны ніколі не елі сырога мяса і падаліны, як дзікія звяры, а шукалі чалавечую ежу. Хлеб, які пакідалі для іх на пнях спагадлівыя людзі. У апавяданню «Ваўкалак» па кнізе Яна Баршчэўскага аўтар апісвае і іншыя адметнасці такіх істот, якія заўважалі жыхары беларускіх вёсак. Зачараваны ваўкалак не выяўляе агрэсіі да чалавека без прычыны. Ён мог прыйсці да роднай вёскі, сесці на ўзлеску і доўга назіраць за працай на палях ці за сваёй былой хатай. Позірк ваўкалака застаецца чалавечым, поўным суму, роспачы і слёз. У той час, як у звычайнага ваўка, вочы гараць дзікім драпежным бляскам. Лічылася, што калі ваўкалак вяртае сябе чалавечы від, у яго на целе часта заставаліся жмуткі воўчай воўны або шрамы ад ран, атрыманых у лесе. Як пераўтварыцца ў ваўкалака? Пераўтварэнне па ўласнай волі адбываецца шляхам перакульвання праз уторкнутыя вастрыём уверх у зямлю нажы. Іх колькасць у розных паданнях падаецца ад 1 да 12. 1, 5, 7 альбо 12. Гэтай жа мэце можа паслужыць асінавы пень, які, секшы дрэва, не перахрысцілі. Вярнуць чалавечы выгляд можна было толькі адкуліўшыся назад праз тыя самыя нажы. Калі парадак прадметаў будзе парушаны, ці будуць кімсьці забраныя самі прадметы, то адчараванне становіцца немагчымым. Таму лічылася, што працэдура пераварочвання ваўкалакаў павінна адбывацца ў глухім месцы і без сведкаў. Скажы шчыра, колькі тваіх сябровак гадалі сабе на таро? Бывала, здаралася такое. Але я вось больш схіляюся да навуковага светагляду. Не магу іначай. Я таксама доўга спрабавала сябе пераканаць, што ўсе тэзісы, усе ідэі пра навакольны свет мусяць быць навукова абгрунтаванымі, што трэба чытаць пра навакольны свет і вучыцца. І як бы праўда, канешне, трэба вучыцца. Але для ментальнага здароўя карысна пакідаць некаторыя ідэі ў плоскасці хіба веры. Ты пра малітвы і ўсё такое? Ой, не, я не пра рэлігію. Хаця я кажу пра такую філасофію будовы свету хіба. Вось мы гаворым, што не магло быць такога, каб нашыя бацькі раслі ў асяроддзі, дзе верылі ваўкалака, ўсё такое, праўда? Праўда. Я не чула пра такое. Але я ў нейкім сэнсе разумею цябе. Метафары часам дапамагаюць нам патлумачыць невытлумачальнае. Як гэта мы абмяркоўвалі з русалкамі, што яны абазначалі небяспеку. Калі разглядаць ваўкалака з пункту зору сакральнай экалогіі, міф раскрываецца як частка сістэмы рэгуляцыі баланса паміж чалавечым соцыумам і дзікай прыродай. Беларускія лясы і балоты гістарычна былі зонай высокай канцэнтрацыі ваўчыных зграй. Воўк быў галоўным канкурэнтам чалавека за мясную здабычу і галоўнай пагрозай для свойскай жывёлы. Як прымірыць чалавека з гэтым небяспечным суседствам?
Праз міф пра ваўкалацтва. Сакральная экалогія разглядае ваўка не як шкодніка, а як роўнага суб'екта экасістэмы. Надзяляючы ваўка чалавечай душой праз канцэпт ваўкалака, традыцыйная культура забараняла безлітаснае, жорсткае вынішчэнне гэтых жывёл. У беларускіх вёсках верылі, забіўшы ваўка, ты можаш выпадкова забіць чыйгосьці зачараванага брата, сына ці мужа. Гэтае табуяванне зніжала ўзровень неапраўданай агрэсіі чалавека да дзікай прыроды. Паляванне на ваўка было сакральным актам, дапушчальным толькі пры крайняй патрэбе. Напрыклад, калі зграя пачынала рэзаць жывёлу ў вёсцы, парушаючы напісаную дамову пра нейтралітэт. Ну, тыпу таго, але калі русалкі намякалі некуды не хадзіць, то ваўкі гэта ўжо такі знак, што будзе бяда. У мяне ў дзяцінстве была гісторыя, калі мне тлумачылі, што не трэба крычаць без нагоды, не трэба без нагоды клікаць дапамогу. Ну, ведаеш, па сакрэце, дзеці вельмі гучныя, і далёка не ўсе любяць, калі дзеці крычаць. Ну да, але не разбураем маю дзіцячую містэрыю. Карацей, і што менавіта мне казалі? Мне расказвалі, што жыў адзін хлопчык. Ён бегаў па вёсцы і любіў крычаць: «Ваўкі, ваўкі!» І на гэтыя крыкі заўсёды прыбягалі людзі ратаваць яго. А хлопчык крычаў і крычаў, узноў крычаў і ўзноў. І людзі прыбягалі ўсё менш і менш, а потым увогуле перасталі. А потым на яго насамрэч напалі ваўкі, і ніхто не прыбег. Ой, мамачкі, Ганна, гэта вельмі жорсткая педагогіка такая пра страх. Традыцыйная педагогіка, яна такая. Традыцыйнае стаўленне да прыроды, мне здаецца, часткова і заснаванае на страху. Ну і таксама на павазе. Забарона гучна крычаць слова «воўк» ці навогул вымаўляць яго ўслых, асабліва ў лесе ці ў прыцемках. Гэта прыклад вербальнага табу, у аснове якога ляжалі 3 галоўныя прычыны. У старажытнасці людзі верылі ў матэрыяльнае слова. Вымаміць сапраўднае імя небяспечнага драпежніка ўслых значыла здзейсніць магічны акт яго заклікання. Лічылася, што калі гучна крыкнуць «воўк», то звер абавязкова пачуе, вырашыць, што клічуць менавіта яго і з'явіцца да чалавека ці да яго статку. З-за гэтага страху само слова «воўк» стараліся замяніць іншасказаннямі, эўфемізмамі: шэры, люты, гаспадар. У народнай дэманалогіі воўк лічыўся не простай жывёлай за яго дачыненне да ваўкалакаў, перавератняў. Яго звязвалі з нячыстай сілай, замагільным светам і калдунамі. Крыкнуць імя «воўк» азначала прыцягнуць увагу не проста ляснога звера, а хтанічнай істоты, здольнай прынесці няшчасце, мор жывёлы ці сурокі, почву. Сапраўды цікавае пытанне, як ставіліся беларусы да ваўкоў і чаму менавіта воўк стаў галоўным ценем беларуса. Якім такім ценем, Алена? Вось яго вобраз як бы прасякае ўсю гісторыю і культуру. Хаця б узяць горад Ваўкавыск. Хаця ладно, што там Ваўкавыск, давай успомнім пра самую вядомую містычную постаць князя ў беларускай гісторыі. Пра Гедыміна хочаш пагаварыць? Я памятаю, была нейкая гісторыя, што воўк сказаў камусьці з вялікіх літоўскіх князёў, дзе пабудаваць горад, і ён пабудаваў Вільню. Я, праўда, не пра Беларусь, карацей, не пра вялікае княства, а часы яшчэ да яго, пра Усяслава Чарадзея. Ты памятаеш, такі князь быў? Ой, даўно это было. Я памятаю са школьных падручнікаў нешта пра клеткі. Прычым тут клеткі да князя? Я не памятаю. Карацей, тлумачу. Самая вядомая гістарычная постаць, якую звязваюць з ваўкалакамі, полацкі князь Усяслаў Чарадзей. Легенды кажуць, што ён мог ператварацца ў жывёл, бо яго вышэйшыя сілы надзялілі вешчай душой. Яшчэ пры жыцці Усяслаў стаў чалавекам легендай, што сведчыла пра выключнасць гэтай гістарычнай постаці. Пасля смерці князь стаў героем розных падданняў, гістарычных песень і былін. У аповесці мінулых гадоў Усяслаў адзін з самых яскравых персанажаў. Пра яго летапісец піша: «Его же ради маці ад валхавання. Ля калыскі немаўляці сабраліся вешчуны, амаль як пры нараджэнні Хрыста. Нібыта за гэтую незвычайнасць Усяслава празвалі чарадзеем. І ён сапраўды часта трапляў у складанай сітуацыі, але заўсёды, нібы цудам, з іх выходзіў і пражыў доўгае жыццё.
Прыхільным да Ўсяслава быў геніяльны аўтар слова аб палку Ігоравым і уславіў яго як эпічнага героя з вешчаю душой у мужным целе. У гэтым славутым літаратурным помніке узгадваецца, што Ўсяслаў мог ператварацца ў шэрага ваўка, у яснага сокала або ў туры з залатымі рагамі, а таксама за адну ноч абяртацца ваўком і дабягаць ад Полацка да Тмутаракані ці Кіева яшчэ да спева пеўняў. Для чалавека мінулага воўк быў адным з самых прыкметных і зразумелых буйных драпежнікаў. Людзі пастаянна сутыкаліся з яго прысутнасцю, бачылі сляды, чулі выццё, страчвалі жывёлу, часам сустракалі ваўку прама на дарозе. І чым больш звыклым быў гэты сусед па лесе, тым часцей ён станавіўся героем розных гісторый. Можна прасачыць, што воўк для беларусаў гэта татэмная жывёла побач з мядведзем. Дарэчы, людзі прызвычаліся баяцца ваўку і мядзведзяў настолькі, што маюць нейкую нездаровую неабходнасць страляць гэтых жывёл, дзікіх жывёл, которых і так мала. Міф пра ваўкалака паходзіць не з нейкага аднаго месца ці падзеі, а як успаміны пра даўнейшыя сацыяльныя групы сярод людзей і жывыя штодзённыя назіранні за жыццём ваўкоў, з якімі нашым продкам давялося жыць у непасрэднай блізкасці, улічваючы колькасці лесоў. Але не заўсёды ваўкоў баяліся. Часта іх паважалі як годных супернікаў і нават спачувалі, кажа энцыклапедычны слоўнік беларуская міфалогія. Тым не менш, на сёння стаўленне да ваўкоў хутчэй негатыўнае. Сёння воўк у Беларусі фактычна па-за закона. Ён уключаны ў спіс ненармаваных відаў паляўнічых жывёл, як, напрыклад, вавёрка ці заяц. Паляванне на ваўка дазволена ўсе 365 дзён у году і забіваюць можна жывёл любога пола і ўзросту. За здабычу ваўка ў Беларусі паляўнічы не плаціць. Знішчэнне ваўкоў уваходзіць у службовыя абавязкі егероў па рэгуляванні колькасці шкодных драпежнікаў. У некаторых гаспадарках для іх прадугледжаны ўнутраныя прэміі па выніках квартала ці года за эфектыўнае кіраванне ўгоддзямі, то бок за зачыстку ад ваўкоў. Вынік такога кіравання – парушэнне экалагічнага балансу ў лясных экасістэмах. Капытных разводзіцца шмат. Яны пачынаюць шкодзіць маладому лесу. Проста з'ядаюць ці пашкоджваюць дрэвы. Да таго, воўк у экасістэмах звязаны з многімі іншымі відамі. Ваўкі кантралююць колькасць сярэдніх і дробных драпежнікаў, сваіх харчовых канкурэнтаў, лісіц і янападападобных сабак. Яны ўплываюць на колькасць баброў, стрымліваюць іх размнажэнне. На рэштках здабычы ваўкоў кормяцца мноства відаў лясной фаўны, птушкі, беспазваночныя і нават мядзведзі пасля зімовай спячкі. Дарэчы, тады мы, магчыма, ведаем, куды зніклі ўсе беларускія князі. Іх перабілі на паляваннях і з хустачкамі на шыі і бежс. Смех смехам, але, між іншым, Алена, мы можам правесці паралелі не толькі з мінулым і не толькі з легендамі, але і з цалкам сучаснымі тэорыямі наконт пабудовы грамадства ў гарадах. Ты хочаш паразважаць пра ваўкоў у Менску? Бо ў нас вялікая частка насельніцтва Беларусі, каля 80% жыве ў гарадах. І, як мы ведаем, Мінск у Беларусі – гэта такі горад па змоўчанні. Лох, калі не жывеш у Мінску, вось неяк так. Я лічу, што гэта звязана. Глядзі, згодна з сучаснымі сацыяльнымі навукамі, у вялікіх гарадах ёсць тэндэнцыя да атамізацыі. Людзі жывуць побач, але пры гэтым вельмі адасобленыя. Вось гэты феномен самоты ў натоўпе. Нідзе ты не будзеш больш адзінокім, чым у мегаполісе, і нідзе не атрымаеш столькі ўвагі, як зрабіўшыся жыхаром вёскі. У той жа час атамізацыя вялікіх гарадоў уплывае на стасункі ў меншых гарадах. Такая мадэль з вялікіх гарадоў паступова распаўзаецца. І воўк у нейкім сэнсе з'яўляецца такой праекцыяй, хіба, усіх гэтых з'яваў. Здаецца, я чула пра гэта. Памятаю, што воўк – гэта такая істота, якая жыве з граямі, і ў іх вельмі важная перадача ведаў ад пакалення да пакалення. Калі яны адасабляюцца, вось тады і пачынаюцца праблемы. За апошнія дзесяцігоддзі вывучэння ваўка ў Беларусі навукоўцы выявілі, што масавы адстрэл ваўкоў не вырашае праблем чалавека, а наадварот, абвастрае іх, выклікаючы небяспечныя пабочныя эфекты. Ваўкі – высокасацыяльныя жывёлы,
Старыя вопытныя звяры умеюць паляваць на буйных дзікіх капытных, ласёў, аленяў і вучаць гэтаму моладзь. Пасля гібелі зграі, якая па сутнасці з'яўляецца часткай сям'і, нешматлікія жывёлы, што засталіся, ужо не могуць эфектыўна здабыць буйную жывёлу ў лесе. Адзінокія ваўкі, якія выжылі пасля гібелі іхняй сям'і, дэзарыентаваныя і адчуваюць моцны стрэс. Яны ідуць за лёгкай здабычай у вёскі і на фермы, дзе падбіраюць падлу на жывёламагільніках ці нападаюць на даступных ім авечак, цялят ці сабак на ланцугу. Праз пастаянны страх быць выкрытымі, ваўкі, здабыўшы дзікую жывёлу ў лесе, праводзяць каля яе тушы значна менш часу, кідаюць рэшткі мяса і вымушаны ісці забіваць новую жывёлу значна хутчэй, чым зрабілі б гэта ў спакойнай абстаноўцы. Пакуль у лесе ёсць моцная, стабільная папуляцыя ваўка, ён жорстка ахоўвае сваю тэрыторыю і проста знішчае канкурэнтаў, бадзяжных сабак, янатападобных сабак або шакалу, якія ўжо з'явіліся ў Беларусі. Без селекцыі з боку ваўка хворыя капытныя жывёлы ці лісіцы жывуць даўжэй, заражаюць суродзічаў і, у выніку, паляўнічыя гаспадаркі атрымліваюць успышкі хвароб. Тым не менш, наяўнасць вынікаў навуковых даследаванняў не замінае беларускім паляўнічым і чыноўнікам разважаць, што воўка трэба знішчаць. Тым часам Ян Барашчэўскі апісвае жыхароў лясістых раёнаў як людзей са змрочнай задумлівасцю, якія праз пастаянны кантакт з духамі леса забываюцца пра свет. Але мы жывем у свеце парадоксаў і, падобна без духаў лесу, людзі забываюць не пра свет, а пра свае карані, пра тое, што мы ўсе выйшлі з прыроды і зараз прырода патрабуе ўвагі. Так традыцыйна атрымалася, што ваўкі заўсёды былі вартыя павагі і былі такім увасабленнем незвычайнай сілы, а потым неяк у казках з'явіўся стэрэатып, што это даверлівы такі тупаваты звер. Так, і гэта парадокс. Цяжка было б падумаць, што потым усё будзе наадварот. На іх будуць так паляваць, што амаль знішчаць. Калі раней у адносінах чалавека і прыроды існавала нейкая нераўнамернасць сіл, то цяпер гэтая сітуацыя фактычна перавярнулася. У іншых краінах ваўкоў дазнішчаліся да таго, што іх можна знайсці толькі ў гарах, куды чалавеку амаль няма дарогі. Хаця пры гэтым насамрэч папуляцыя драпежнікаў рэгулюе здароўе ляснога ландшафту. Я ўсё думаю пра таго мужыка з Палесся. Ён так і не стаў ваўком, прынамсі гэтага ніхто не бачыў. Ён жыў звычайнае жыццё, працаваў, хадзіў па тых жа дарогах, што і астатнія. Але яго гісторыя дайшла да нас, і, магчыма, менавіта гэта робіць яе цікавай. Людзі запомнілі, што з чалавекам адбылося нешта надзвычайнае, і ён уже ніколі не стаў ранейшым. Чаго апынулася дастаткова для таго, каб ён увайшоў у вусную гісторыю сваёй вёскі. Цікава, дык а чаму ж усё ж ён не ажаніўся? Ці згодны ён сам увогуле, што тут воўк нешта зрабіў? Я думаю, што ён бы сказаў, што гэта ўсё лухта і проста вось так жыццё пайшло. Але ў Беларусі няма ніякіх Гарры Потараў з мятлой, і магію ты не бачыш, пакуль не апынешся у самым яе эпіцэнтры, як мы казалі раней, і пакуль не будзе ўжо позна сумнявацца. Дарэчы, я чытала ў гэтых тваіх кніжках, што каб выратаваць ваўкалака, трэба удар з яго рабінавым кіем. Рабінавым дубчыкам. Так, дубчыкам. І ён ператворыцца ў чалавека. Я вось думаю, можа, і ад праблем з ваўком ён дапаможа гэны дубчык. Ты прапануеш паганяць дубцом Мінпрыроды і паляўнічых? Нам будзе весела. Не дагонім, ды хоць сагрэемся. Сёння у нас быў выпуск пра ваўкоў і людзей і пра тое, як легенды робяцца часткай штодзённага жыцця. І яшчэ пра тое, што можна зрабіцца часткай легенды і не заўважыць, але страх незвычайнага згуляў злы жарт з экалагічнай сітуацыяй у ваўкоў. Праз страхі і праз жаданне абараніцца людзі не проста выжылі, але і змусілі іншы від трапіць у сітуацыю выжывання, калі не ў Беларусі, то ў Еўропе. А цяпер пішыце ў каментарах, ці бачылі вы калі-небудзь ваўкоў і ці верыце, што ва ўсіх людзях ёсць трошачку ад дзікіх жывёл. Будзем чытаць. Як заўсёды, беражыце сябе. Дзякуй, што правялі гэты час з намі. Падтрымаць аўтараў і выхад новых выпускаў можна на нашым патрыёне. Спасылка ў апісанні да гэтага відэа. Стаўце лайкі, падпісвайцеся і да сустрэчы ў новым эпізодзе.
І памятайце, што не толькі вы баіцеся дзікіх жывёл, але і яны баяцца вас. Да сустрэчы ў наступным выпуску.